Боже, кого там принесло? Чакайте, ну! Кто там? Навіночки чакалі? Новыя простыя алоўкі прыехалі з вось такімі рознакаляровымі упрыгожаннямі ў выглядзе музычных сімвалаў і нот. А самае цікавае, што гэтыя алоўкі выглядаюць прама як чароўныя палачкі. Давайте праверым, ці працуюць яны. Бібіді-бобіді-бу! О, нічок сабе спрацавала, і магія вярнула нам ваши любімыя ручкі ва ўсіх 8 колерах. Таксама адбылося папаўненне музычных сцірак. У доступе зноў чорная і белыя. Яшчэ адны новыя папкі для нот, але яны настолькі незвычайныя, што для дэманстрацыі мне спатрэбіцца трэцяя рука. Вось. Яны адкрываюцца спачатку так, а потым яшчэ і вось так. Бо яны маюць, як і папярэднія, адкрытыя файлы, але цэлых 4 штукі ўздоўж. То бок яны ідэальна падыдуць для ігры ў 4 рукі на фартэпіана альбо для ігры ансамблямі. Бо перагортваць можна і асобныя палавінкі, вось так, і цэлыя аркушы. Як вам будзе зручна? Пум, пум, пум. Нарэшце ажыццявілася ваша мара, і вы можаце зладзіць сапраўдны лялечны тэатр разам з заціскамі ў выглядзе Людвіга ван Бетховена, Ферэнца Ліста, Йогана Себастьяна Баха, Элізабет Жаке де Лягер, Вольфганга Амадея Моцарта, Петра Ільіча Чайковскага, Клары Шуман, Франца Шуберта і Фредеріка Шопена. Такія заціскі ідэальна падыдуць як для арганізацыі вашых нот, так і для упрыгожання інтэр'ераў. А для ўпрыгажэння вас саміх мы папоўнілі запасы брошак Валторн і пінаў з музычнымі катамі. Вось такія навінкі з'явіліся ў нашай краме. Зусім хутка ўсё з'явіцца на нашым сайце mzluczokskarbonka.by. Ну, калі вы жадаеце ўжо заказаць нешта з паказанага, то пішыце нам у каментарыі ці асабістае паведамленне.